Кнігі без літар на камунікат.орг. Сёння я хацеў бы распавесці пра адну даволі цікавую, але і малавядомую старонку айчыннай гісторыі, якой з'яўляецца удзел беларусаў у польскім войску Францыі. Першае пытанне, якое тут узнікае, гэта якое польскае войска і ў Францыі яшчэ так, правда, калі яно існавала, ну і па якіх прычынах туды трапілі беларусы. Ну, але пра ўсё гэта па чарзе. Пасля таго, як распачалася Другая сусветная вайна у верасні 1939 года, мы ведаем, што кампанія 1939 года скончылася паразай, але Польшча працягвала змагацца. Быў створаны неўзабаве новы ўрад, які так у літаратуры, у гістарыяграфіі называецца міграцыйным урадам. Чаму? Таму што ён сапраўды дзейнічаў на эміграцыі, краіна была акупаваная, а ўрад дзейнічаў на эміграцыі. Спачатку ён дзейнічаў у Францыі, пазней з лета 40-го года ўжо пераехаў у Лондан. І звычайна вось у гістарыяграфіі узгадваецца такая назва лонданскі. Так, лонданскі, маўляў, там меў сядзібу. Так, сапраўды, большую частку свайго існавання ён існаваў у Лондане, але ўсё ж быў перыяд, калі ён існаваў таксама у Францыі. Менавіта там, у Францыі, апынулася частка польскіх вайсковых эліт і палітычных эліт. Сярод іх знаходзіўся генерал Уладыслаў Сікорскі, які і стаў на чале вось гэтага эміграцыйнага ўраду. Ужо напрыканцы верасня 1939 года яму былі перададзены паўнамоцтвы. Ён быў адказны за палітыку эміграцыйнага ўраду. І нагадаю, што сядзіба гэтага ўраду знаходзілася ў Францыі. Чаму Францыі? Таму што Францыя была хаўрусніцай, Польшчы яшчэ ў міжваенны час. Вельмі актыўна адбывалася супрацоўніцтва, у тым ліку і вайсковай галіне паміж Польшчай і Францыяй. Ну, былі агульныя зацікаўленні, агульныя інтарэсы, агульныя пагрозы таксама, якія існавалі. І Францыя, і Польшча як бы успрымала Нямецчыну і тое, што там адбывалася пасля прыходу да ўлады Гітлера, як пагрозу для сябе, правда. Таму Францыя дазволіла на тое, каб на яе тэрыторыі існаваў вось польскі ўрад на выгнанні на чале з генералам Уладыславам Сікорскім. І таксама французскі бок пагадзіўся на яшчэ адзін крок. Ён пагадзіўся на тое, каб на тэрыторыі Францыі было сфармавана польскае войска. Існавалі адпаведныя дамовы. У 1939 годзе была заключана адпаведная дамова, і пазней у 1940 годзе таксама была заключана таксама такое пагадненне, якое рэгулявала менавіта працэс фармавання, стварэння і дзейнасці польскага войска. Ну, што гэта магло, што гэта такое было? Так, прадугледжвалася, што гэта будуць польскія ўзброеныя сілы на чужыне. Так, паколькі краіна была акупаваная, там немагчыма было ствараць рэгулярных фармаванняў, то такая магчымасць з'явілася за мяжою. Так, і менавіта вось гэта польскае войска, якое пачало стварацца напрыканцы 1939 года ў Францыі, яно павінна было выконваць ролю вось менавіта рэгулярных сіл польскага войска, сапраўднага войска за мяжой, так, на чужыне. І такім чынам як бы гэта сведчыла пра ўдзел Польшчы ў збройным змаганні, сведчыла аб тым, што Польшча далей працягвае ўзброенае змаганне на фронце. Пытанне было наступнае: якім чынам сфармаваць гэта войска і хто ж, ну, уласна кажучы, будзе закліканы туды. Францыя яшчэ ў міжваенны час з'яўлялася краінай, у якую людзі з Польшчы вельмі ахвотна эмігравалі. Эміграцыя з Польшчы ў Францыю ў 20-е і 30-е гады мела эканамічны характар, выключна эканамічны характар у сельскай гаспадарцы, але таксама ў прамысловасці. Так, у прамысловасці, у шахтах, напрыклад, у Францыі працавала вельмі шмат грамадзян Другой Рэчы Паспалітай. Той крызіс, які існаваў
гаспадарчы крызіс, які існаваў у краіне, ён прымусіў людзей ехаць на чужыну і шукаць там кавалка хлеба. І вось Францыя карысталася вельмі вялікім попытам, таму што, па-першае, адносіны польска-французскія былі вельмі добрыя, па-другое, патрэба існавала, вялікае запатрабаванне на працоўную сілу у Францыі. Вось, і гэта абумовіла вось такі міграцыйны рух, даволі значны міграцыйны рух з Францыі, эміграцыйны рух з Польшчы ў Францыю. Выязджалі людзі з розных куткоў Польшчы, у тым ліку і з усходняй часткі, з заходняй Беларусі, з Наваградчыны, з Палесся альбо з Віленшчыны. Лічыцца, што выехала не менш як 300 тысяч чалавек. Ось, яны працавалі, некаторыя вярнуліся, але потым выехалі. Карацей кажучы, калі распачалася вайна у 1939 годзе, то некалькі дзесяткаў жыхароў заходняй Беларусі знаходзілася ў Францыі, яны там працягвалі працаваць. І яны там працавалі, але па-ранейшаму з'яўляліся грамадзянамі Польшчы. І таму, калі у Францыі быў створаны эміграцыйны ўрад на чужыне, калі распачаліся спробы фармавання войска, то, безумоўна, вось гэтыя працоўныя эмігранты польскія ў Францыі, яны з'яўляліся асноўнай крыніцай папаўнення гэтага войска. Былі іншыя крыніцы, былі іншыя сродкі. Напрыклад, частка вайскоўцаў, польскіх вайскоўцаў у 1939 годзе апынулася на тэрыторыі Румыніі альбо Вугоршчыны, так, і потым яны праз так званую зялёную мяжу траплялі ў Францыю і там таксама папаўнялі польскія аддзелы, але ўсё ж асноўную масу людзей, асноўную масу кантынгенту людскога складалі менавіта працоўныя эмігранты, якія былі вымушаны апрануць вайсковы мундур. Які мундур? Мундур французскі, французскага крою, але з польскімі адзнакамі. Так, гэта аднак было польскае войска, якое мела адзнакі, усе прыкметы прыналежнасці менавіта да Польшчы. Адзінае, што было французскае, гэта, безумоўна, узбраенне, гэта, безумоўна, мундураванне, так, і французы стваралі магчымасці для таго, каб гэта войска фармавалася на тэрыторыі ўсёй Францыі. На працягу некалькіх месяцаў, гэта, будзем казаць, ад лістапада 1939 да чэрвеня 1940 года удалося змабілізаваць у гэта войска 84 тысячы, больш як 84 тысячы чалавек. Гэта шмат, пагадзіцеся. Гэта значыць, што не менш, чым столькі эмігрантаў там знаходзілася, якія здольныя былі да вайсковай службы. І, безумоўна, у польскае войска ў Францыі заклікаліся ўсе. І ўсе незалежна ад веравызнання, ад паходжання, сацыяльнага паходжання альбо нацыянальнага паходжання. Так, туды заклікаліся як палякі, так і прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў, якія з'яўляліся польскімі грамадзянамі. І, як я ўжо сказаў, з заходняй Беларусі некалькі дзесяткаў выехала, не менш як 30 тысяч выехала, і вось значная частка з іх таксама трапляла пад гэту мабілізацыю. Так, патрапляла пад гэту мабілізацыю. Якое было стаўленне беларускіх эмігрантаў Францыі да мабілізацыі? Не захавалася, на жаль, шмат крыніц, якія б сведчылі нам пра тое, як беларусы ставіліся да мабілізацыйных мерапрыемстваў польскага ўраду на выгнанні. Але захавалася вельмі шмат сведчанняў пра тое, як сябе паводзілі польскія ўкраінцы, так, як сябе паводзіла украінская эміграцыя з Польшчы, якая знаходзілася ў Францыі. Тыя украінскія арганізацыі, якія існавалі, таварыствы, якія дзейнічалі ў Францыі і аб'ядноўвалі украінскіх эмігрантаў з Польшчы, яны вельмі адмоўна ставіліся да мабілізацыі. Яны лічылі гэта недапушчальным, пры тым, што яны не адмаўляліся змагацца за Францыю,
але ў шэрагах французскага войска, а не ў шэрагах польскага войска. Такім чынам як бы падкрэслівалі сваю адметнасць, так, хацелі падкрэсліць сваё асаблівае стаўленне да гэтага, так, хацелі як бы паказаць, што яны як украінцы чакаюць, спадзяюцца таго, што іх будуць разглядаць як асобную нацыю, асобную катэгорыю, а не як катэгорыю польскіх грамадзян. І у чым праяўляўся гэты адмоўны стасунак, адмоўнае стаўленне да мабілізацыі? Ну, ухіляліся, так, вялася вельмі актыўная вялікая прапаганда з боку украінскіх розных арганізацый грамадска-палітычных камітэтаў, якія існавалі ў Францыі, якія заклікалі сваіх суродзічаў ухіляцца ад войска, пратэставаць, а калі ўжо гэта здарылася, калі ўжо ўсё ж былі закліканы, то каб уцякалі, каб не пагаджаліся з лёсам і гэтак далей. Ну і вынікі былі такія, што сапраўды і польскае камандаванне, і французскае камандаванне вырашыла ўсё ж браць пад увагу вось гэты украінскі чыннік, і сапраўды тыя украінцы, якія дэманстратыўна ўхіляліся ад закліку польскае войска, якія не хацелі ніякім чынам змагацца у складзе гэтага войска, яны атрымалі магчымасць служыць у французскім войску. Французскім войску лічыцца, што некалькі, так можа 3000, можа больш украінцаў, французскіх украінцаў не трапіла ў польскае войска, а яны былі закліканыя у сваю чаргу у французскае войска. Беларусы, наконт таго, якое стаўленне мелі беларускія арганізацыі, трэба тут, каб адказаць на гэта пытанне, трэба ўсё ж звярнуць увагу на тое, як выглядала беларускае нацыянальнае жыццё ў Францыі напярэдадні пачатку Другой сусветнай вайны. Нагадаем, што у Францыі існавала невялічкая грамада, літаральна жменька беларускіх дзеячоў. Тут я б узгадаў у першую чаргу Міколу Абрамчыка і Лявона Рыдлеўскага. Вось фактычна Абрамчык і Рыдлеўскі гэта былі два беларускія дзеячы ў Францыі, якія ў 30-е гады заснавалі тут нейкі беларускі рух. Была створана арганізацыя Хаўрус беларускіх работнікаў у Францыі, выдавалася, правда, нерэгулярна газета Рэха, потым бюлетэнь вось гэтага Хаўрусу. І да Хаўрусу, вось да гэтай беларускай арганізацыі ў Францыі належала, паводле для розных падлікаў, некалькі сот сяброў, некалькі сот беларускіх эмігрантаў. Безумоўна, гэта было не шмат, беручы пад увагу тое, што, як я сказаў, некалькі дзесяткаў беларусаў выехала ў Францыю у 20-30-е гады. Вось іх была жменька тых, хто гуртаваўся вакол Хаўруса, удзельнічаў у нейкім грамадска-палітычным, культурніцкім жыцці беларускім у Францыі, іх была жменька. Але разам з тым яны пра сябе заяўлялі пра сваю прысутнасць і таксама зазначылі сваю прысутнасць, вось калі пачалася Другая сусветная вайна і калі распачаўся працэс фармавання польскага войска ў Францыі. Мікола Абрамчык, як кіраўнік вось гэтага Хаўруса беларускага, выслаў такі пратэсты да французскіх уладаў. Безумоўна, пра гэта даведаліся таксама і польскія ўлады. Гэта быў пратэст супраць таго, каб беларусы гэта быў пратэст супраць закліку беларусаў у польскае войска. Матывы былі тыя ж самыя, як у выпадку украінцаў. Мы асобная нацыя, мы асобны народ, таму мы як бы дамагаемся, патрабуем станоўча, каб нас таксама разглядалі як асобны народ. Так, мы не хацелі, як бы, каб іх атаясамлівалі з польскай дзяржаваю і бачылі як бы такую магчымасць стварэння асобных нейкіх аддзелаў беларускіх. Абрамчык хацеў, каб Абрамчык і Рыдлеўскі, гэтыя беларускія дзеячы, жадалі стварэння ў складзе французскага войска, нейкай адзінкі, нейкага батальёну, хаця б куды б маглі накіроўвацца беларусы. Так, галоўнае у французскае войска, тут як бы сэнс быў такі, каб у французскае войска, але не ў польскае войска. Трэба сказаць, што і французскія ўлады, і польскія ўлады добра ўсведамлялі сабе
тое, што беларуская дыяспара Францыі вельмі кволая, нешматлікая, слаба зарганізаваная. Так, у адрозненні, напрыклад, украінскай. І таму, калі з украінцамі лічыліся, то з беларусамі ўжо тут трошкі іншае было стаўленне да іх. У нас няма сведчанняў, ёсць непасрэдных сведчанняў. Мы маем толькі ўскосныя сведчанні таго, што сапраўды былі выпадкі ўхілення з боку беларусаў, ухілення ад службы ў польскім войску, і былі выпадкі таксама, калі яны былі кіраваныя не ў польскае войска, толькі ў французскае войска па ўласным жаданню. Так, можна тут як бы дапусціць, што гэта адбывалася пад уплывам вось гэтай агітацыі, пад уплывам прапаганды беларускай дыяспары, якая ў той час існавала ў Францыі. Сярод тых, хто не апынуўся ў французскім войску, сярод тых, хто не апынуўся ў польскім войску, але быў закліканы ў французскае, быў, між іншым, вось і Рыдлеўскі, так, Лявон Рыдлеўскі, які пазней удзельнічаў у французскім руху супраціву. Так, гэта ўжо ў гады акупацыі, калі Францыя апынулася пад акупацыяй, то ў пазнейшы час ён сапраўды браў удзел. Я хацеў бы звярнуць увагу яшчэ на адну групу беларусаў, якія вось у перыяд фармавання польскага войску знаходзіліся ў Францыі. Гэта былі жаўнеры, беларусы, жаўнеры польскай брыгады інтэрнацыянальнай, як і называлася, брыгады імя Дамброўскага, Дамбраўшчакі. Была такая адзінка, якая фармавалася галоўным чынам польскімі камуністамі з ліку польскіх эмігрантаў Францыі, і накіроўвалася гэта брыгада, якая была сфармавана з польскіх эмігрантаў Францыі, была накіравана ў Гішпанію. Камуністы фармавалі гэту адзінку у межах як бы такой шырокай кампаніі падтрымкі рэспубліканцаў, рэспубліканскіх уладаў у Гішпаніі, калі там распачалася грамадзянская вайна, калі рэспубліканцы змагаліся з франкістамі, то камуністы па ўсім свеце, у тым ліку і Францыі, польскія камуністы сфармавалі такую адзінку і накіравалі яе, добраахвотніцкую адзінку, трэба значыць, і накіравалі яе ў Гішпанію. Калі вайна ў Гішпаніі, грамадзянская вайна ў Гішпаніі скончылася, мы ведаем паразы рэспубліканцаў, то гэтыя людзі апынуліся ў вельмі цяжкай сітуацыі. Яны былі вымушаны, не было для іх месца ў Гішпаніі пасля таго, як перамог Франка, таму былі вымушаны вяртацца ў Францыю, адкуль прыехалі, і вось іх інтэрнавалі ў 40-м годзе. Вядома, што на тэрыторыі Францыі яны знаходзіліся ў стане інтэрнаваных. Напрыклад, быў такі створаны асобнае месца для іх было створана ў ваколіцах горада Вернет-де-Ар'ега. Там знаходзілася значная частка дамбраўшчакаў, у тым ліку беларусаў, паводле падлікаў, нашых падлікаў, там было не менш як 200 беларусаў. І вось гэтыя людзі таксама хацелі служыць у войску, хацелі ці не хацелі, так, яны як грамадзяне Польшчы таксама траплялі пад гэту мабілізацыю у польскае войска. Праўда, як камуністы, да іх не было даверу, таму як бы іх лічыліся яны ненадзейнымі, таму ўсё ж шанец на тое, што будуць закліканыя ў польскае войска ў Францыі, быў маленькі. Тым не менш, самі гэтыя людзі бачылі у мабілізацыі адзіны сродак, каб вось вырвацца з гэтай нядолі, у якой яны апынуліся, каб пакінуць вось гэты лагер для інтэрнаваных і апрануць польскі мундур. На жаль, няма сведчанняў пра тое, як склаўся іх далейшы лёс. Хутчэй за ўсё, што іх не мабілізавалі ў польскае войска ў Францыю, так як я сказаў, ужо па палітычных меркаваннях, паколькі гэта былі людзі з адпаведнымі поглядамі і маглі ствараць небяспеку, значную небяспеку тут для і французскага камандавання, але таксама ў першую чаргу і для польскага камандавання.
Вось, уласна кажучы, так выглядала фармаванне польскага войска ў Францыі, у складзе якога апынулася пэўная частка беларусаў. Гэта войска брала ўдзел у баявых дзеяннях супраць немцаў, калі Нямецчына заатакавала Францыю, то польскія адзінкі бралі непасрэдны ўдзел у гэтай кампаніі, бралі ўдзел у абароне Францыі ад Трэцяга рэйху. Ёсць асобныя сведчанні пра ўдзел у гэтых баявых дзеянняў таксама беларусаў. Вядома, што частка з іх загінула, таму што былі даволі высокія страты. Пасля таго, як гэта кампанія скончылася паразай, мы ведаем, што яна скончылася паразай, то польскія аддзелы была спроба перакінуць гэтыя польскія аддзелы на брытанскія выспы ў Вялікабрытанію, каб такім чынам іх уратаваць, каб можна было далей іх выкарыстоўваць у змаганні супраць Нямецчыны. Але трэба сказаць, што толькі нешматлікія вайскоўцы апынуліся ў Англіі. Сярод іх таксама было нейкі адсотак складалі таксама беларусы. Большасць усё ж засталася ў Францыі. Яны альбо апынуліся ў нямецкім палоне, альбо бяспечна вярнуліся да хаты. А што цікава, што адна дывізія польская перайшла мяжу са Швейцарыяй і была інтэрнавана ў Швейцарыі. Там было таксама некалькі беларусаў, якія пазней пісалі пра гэта. Яны пісалі гэта ў газеты, беларускія газеты, якія выходзілі на эміграцыі, апісвалі свае прыгоды, якія іх сустрэлі. Вось такім чынам скончылася гэта гісторыя, гэта кароткая гісторыя. Кароткая, таму што быў кароткі лёс у польскага войска ў Францыі. Тая параза у чэрвені 40-го году, яна фактычна перакрэсліла далейшае існаванне польскіх вайсковых аддзелаў на французскай зямлі. Гэта не толькі эпізод польскай гісторыі, гэта таксама эпізод, як мы бачым, і беларускай гісторыі, так? Таму што беларусы таксама бралі ўдзел у тых падзеях, бралі ўдзел у баявых дзеяннях, таксама гінулі у польскіх мундурах, альбо інакш гінулі ў французскіх мундурах з польскімі адзнакамі, правда, так што гэта таксама той эпізод, пра які варта казаць, варта ведаць і варта яго даследаваць. Магчыма, што ў французскіх архівах знаходзяцца якіясьці дакументы, якія маглі бы дазволіць нам даведацца больш пра ўдзел беларусаў у польскім войску Францыі. Пакуль мы ведаем, як вы бачыце, не вельмі шмат, нават нельга адказаць на пытанне, колькі ж іх там было. Ускосныя звесткі нам дае статыстыка паводле веравызнання. Мы ведаем, што значная частка беларусаў належала да праваслаўнага веравызнання. Дык вось у польскім войску ў Францыі было некалькі сот праваслаўных жаўнераў. Якой яны былі нацыянальнасці? Ці гэта былі толькі беларусы, ці сярод іх хутчэй за ўсё былі прадстаўнікі іншых нацыянальных груп, напрыклад, тыя ж украінцы, а ёсць сведчанні пра тое, што нават там было пару балгараў і нават грузінаў. Вось, таму, канешне, цяжка нам зараз рабіць нейкія высновы, але не падлягае сумневу, не падлягае ніякай дыскусіі тое, што беларусы таксама пакінулі свой след у гэтай гісторыі.